Кушляны – гэта аграгарадок Смаргонскага района Гродзенскай вобласці Беларусі. Асноўнай славутасцю і выбітнасцю вёскі Кушляны з'яўляецца радавая сядзіба Багушевічаў, якая першапачаткова была пабудавана ў 1896 годзе і цалкам адноўлена ў 1980-х гадах. Менавіта ў гэтай сядзібе правёў апошнія гады свайго жыцця знакаміты беларускі пісьменнік Францішак Багушевіч. Ён таксама часта бываў у гэтым маёнтку на працягу ўсяго свайго жыцця, бо сам маёнтак, відавочна, існаваў і раней, чым толькі напрыканцы 19 стагоддзя. Сядзіба ў вёсцы Кушляны адноўленая вельмі добра і выдатна перадае атмасферу свайго часу. Сёння ў сценах сядзібнага дому месціцца музей Францішка Багушевіча. Побач з сядзібным домам у вёсцы Кушляны маецца таксама маленькая прыдарожная капліца, невялікі парк, сад і некалькі гаспадарчых пабудоў канца 19 стагоддзя. У сядзібе таксама выдатна адноўлены інтэр'еры, і яна адкрыта для наведвальнікаў і турыстаў. У інтэр'еры сядзібы маецца некалькі арыгінальных прадметаў мэблі і паўсядзённага ўжытку канца 19 стагоддзя, якімі карыстаўся сам Францішак Багушевіч. А ў парку ёсць дрэвы, пасаджаныя ім і іншымі беларускімі пісьменнікамі. Наведванне гэтых месцаў заўсёды прыносіць турыстам станоўчыя эмоцыі. Сядзіба ў вёсцы Кушляны несумненна з'яўляецца выдатным архітэктурным помнікам канца 19 стагоддзя, важнай гісторыка-культурнай каштоўнасцю і цікавай славутасцю і выбітнасцю Беларусі. Неабходна таксама адзначыць, што сядзіба гэтая размешчана асобна, прыкладна ў 2 кіламетрах на паўднёвы захад ад самой вёскі Кушляны. Пры гэтым непасрэдна ў межах вёскі Кушляны таксама ёсць некаторыя невялікія выбітнасці і славутасці, а менавіта руіны і іншыя фрагменты розных іншых сядзібаў. У асноўным гэта былыя гаспадарчыя пабудовы канца 19 стагоддзя. Гэтыя будынкі амаль не ўяўляюць цікавасці для турыстаў.